Яго баится Лукашенко. Телефонный звонок. Здымаю так званую вертушку. Урадовую сувязь. Телефануе Урал Латыпов. Віцэ-прэм'ер, міністр замежных спраў Рэспублікі Беларусь. Тэлефануе мне тады у 2000 годзе. Начальнік управлення інфармацыі прэс-сакратару МЗС. І кажа, трэба дапамагчы Васілю Быкаву у атрыманні пашпарта, каб яго прынялі ў пасольстве. Як вы лічыце, ці варта гэта рабіць? Я адказаў, безумоўна, гэта ж глыба, гэта той чалавек, які варты пашаны, і нават нашмат больш. Добра, патэлефануйце Уладзіміру Скварцову, нашаму паслу ў Германіі, вырашыце гэтае пытанне. Васіля Быкава запрасілі ў пасольства Беларусі ў Германіі. Менавіта так пачалося маё завочнае знаёмства са славутым беларускім пісьменнікам. Яно фактычна заўсёды было завочным, за выключэннем. За выключэннем першай сустрэчы з Васілём Быкавым у Мінску. Маладым юнаком я ішоў па вуліцы Максіма Танка у Мінску. Памятаеце, Чырвоны дом, дзе жыў Васіль Быкаў. Яго кватэра і да гэтай пары знаходзіцца на Максіма Танка 10. Насустрач ішоў народны пісьменнік Беларусі, Васіль Быкаў. Памятаю гэтыя хвіліны майго перажывання, памятаю яго вочы, у якія я паглядзеў, калі мы зблізіліся. Я малады юнак, студэнт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, і насустрач ідзе славуты пісьменнік Васіль Быкаў. Свяціла сонейка. Быкаў паглядзеў на мяне і прывітаўся. Нават, здаецца, усміхнуўся. І ведаеце, у гэтым і складалася інтэлігентнасць чалавека, які не ведае цябе, але тым не менш ветліва вітаецца з незнаёмым юнаком. Праз шмат гадоў пасля гэтай сустрэчы я стаў міністрам культуры Беларусі. Памятаю той вечар, калі адбылося прызначэнне на пасаду. Мы сустрэліся з сябрам, наўмысна не буду называць яго імя, і пайшлі ў кавярню, таксама на вуліцы Максіма Танка. Шмат што звязана з гэтай вуліцай. І кватэра маёй дачкі, якую зараз забраў рэжым, кватэра маіх бацькоў, таксама знаходіцца там. Мы селі ў кавярні, і я запытаўся ў сябра, што першае варта зрабіць мне як новаму міністру культуры. Мой сябар тады адказаў, ушанаваць памяць Быкава і звольніць Заметаліна. Заметаліна я сапраўды неўзабаве звольніў, і гэта асобная гісторыя. А першым лістом, які я накіраваў у адміністрацыю Лукашэнкі, менавіта быў ліст у справе ушанавання памяці Быкава. Тады я атрымаў адмоўны адказ. Але ўсё ж гэтая справа мяне ніяк не магла пакінуць абыякавым. У 2009 годзе да мяне звярнулася дырэктарка Дзяржаўнага літаратурнага музея Беларусі і спытала, ці зможа Міністэрства культуры падтрымаць выставу, прымеркаваную да 85-годдзя народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкава. Нейкіх сродкаў гэта тады каштавала, памятаю, здаецца, 65 мільёнаў недамінаваных рублёў. Але асноўнае рашэнне было не фінансавым, а ўсё ж палітычным. Быкаў быў асабістым ворагам Лукашэнкі. Выстава ў Дзяржаўным літаратурным музеі Беларусі тады адбылася. Я прафінансаваў і таксама выступіў на яе адкрыцці. А адміністрацыя Лукашэнкі ў асобе сумна вядомай Ірыны Дрыгі уважліва сачыла за мерапрыемствам, каб там не прагучала нічога дрэннага супраць Лукашэнкі. Яны баяліся Быкава і жывога. Яны баяліся Быкава і адышоўшага ў іншы свет. Ён баіцца яго і да гэтай пары. Быкаў для яго пагроза, нават не гледзячы на тое, што яго ўжо не сустрэнеш на вуліцы Танка ў Мінску. І ў гэтым моц, сіла гэтага чалавека, выбітны беларускі пісьменнік, пакінуў такі след, што да гэтай пары Лукашенка яго баіцца. Пасля гэтай выставы на маім стале ў кабінеце міністра культуры застаўся напамін пра Быкава. Гэта было запрашэнне на гэтую выставу у Дзяржаўным літаратурным музеі Беларусі са здымкам славутага беларуса. Зараз вы можаце бачыць гэты здымак. Ён заўсёды, больш за 3 гады, як я працаваў міністрам культуры, знаходзіўся на маім стале, рабочым стале ў кабінеце міністра культуры. Хтосьці ставіў Лукашэнку, хтосьці сваіх блізкіх. У мяне таксама быў здымак дачкі, але ён быў размешчаны не на паказ, па правы бок, так, каб ніхто не бачыў. Не лічу патрэбным паказваць здымак дачкі ўсім,
Гэта, хутчэй, асабістае. Але здымак Быкава стаяў так, наперадзе, з левага боку, перада мной, каб усе, хто заходзіў у кабінет міністра культуры, бачылі, што на стале міністра культуры Рэспублікі Беларусь здымак славутага пісьменніка Васіля Быкава. Гэта быў мой сігнал, палітычны месседж, калі хочаце. Як і пазней, карціна з выявай змагара за нашу незалежнасць Кастуся Каліноўскага на сцяне міністэрскага кабінета. Мой наступнік на пасадзе міністра зняў гэты твор, прысвечаны Кастусю Каліноўскаму, цягам некалькіх дзён пасля таго, як увайшоў у гэты кабінет. Памятаю, як на адкрыцці Дня Беларусі на славянскім базары ў Віцебску я выступаў на беларускай мове. Гэта было 6-7 тысяч гледачоў, прамая трансляцыя. Тады я ўзгадаў культурнае багацце Ушаччыны, зямлі, на якой нарадзіліся многія беларускія паэты і пісьменнікі. І, вядома, я ўзгадаў і Быкава. Ён застанецца і ў памяці, ў гісторыі як асоба. І тады і сёння прамаўляць прозвішча народнага пісьменніка Беларусі рызыкоўна. Уяўляеце, народны пісьменнік Беларусі, славуты беларус, славуты беларускі аўтар, ветэран вайны. Але ўзгадваць Быкава, Цегілевіча рызыкоўна, народных Беларусі — гэта дзіўна. Гэта дзікунства. Але так пануе дыктатарская сістэма. Яна запалохвае людзей, прымушае адмаўляцца ад часткі культуры, якая не ўпісваецца ў іх светапогляд. 22 чэрвеня 2003 года Васіль Быкаў адышоў у іншы свет. У той момант я працаваў амбасадарам Беларусі ў Польшы. Як я мог выказаць жалобу, якая была ўнутры? Я сказаў вадзіцелю не усталёўваць сцяг на аўтамабілі пасла 3 дні. На прыёмах, калі я выязджаў на прыём, каб не было сцяга на аўтамабілі. Так выказаў сваю жалобу, бо разумеў, што пайшоў з жыцця чалавек, які з'яўляецца выключнай постаццю, асобай для Беларусі, і роля якога яшчэ не аднойчы будзе аналізавацца. А разуменне яго ролі для большасці беларусаў прыйдзе, на жаль, пазней. Быкава пахавалі на ўсходніх могілках у Мінску. Вялікая працэсія з бел-чырвона-белымі сцягамі. Труна славутага беларуса таксама была пакрытая нашым нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам. Напрыканцы працы міністрам культуры я вярнуўся да тэмы адкрыцця музея Васіля Быкава, бо яна ніколі не пакідала мяне. І тады ў мяне адбылася размова з Александром Лукашэнкам у яго кабінеце. І я распавёў яму аб сустрэчах з Ірынай Міхайлаўнай Быкавай, удавой Васіля Быкава. Я расказваў пра тое, што адбываецца са спадчынай народнага пісьменніка Беларусі. І ведаеце, мне падаецца, што Лукашенко купіў тэзіс, калі я расказаў яму, што з Расіі прыязджаюць людзі, якія гатовы прапанаваць любую цану за тое, каб купіць усё, што было, што засталося у кватэры народнага пісьменніка Беларусі, з дзяржаўнага літаратурнага музея Расіі, што прыходзілі асобы, якія проста выносілі з гэтай кватэры рэчы. Я сказаў яму, што так мы можам страціць спадчыну. Ну і Лукашенка ж, вядомы, ён такі уласнік, каб трымаць усё ў сабе. І гэта спрацавала. І ў нас адбылася гадзінная размова, гадзіна размовы пра Быкава. І Лукашенка ўзгадваў пра гэты бел-чырвона-белы сцяг, і пра труну, і пра пахаванне. Ён казаў шмат. Я не думаю, што час ці патрэба ўвогуле казаць пра тое, што казаў Лукашенка пра Быкава. Ён недастойны казаць пра яго і недастойны даваць ацэнкі. Але падчас гэтай размовы я звярнуўся з некалькімі просьбамі. Першае. Нам трэба ўсё сабраць, прааналізаваць усю спадчыну, зафіксаваць. Другое, нам трэба перадаць гэтую спадчыну на захаванне ў дзяржаўны літаратурны музей. І трэцяе, нам трэба стварыць музей Васіля Быкава. Лукашенка, калі мы скончылі размову, пад канец сказаў мне: ну добра, напішыце мне яшчэ раз. Я напісаў яму дакладную з 3 прапановамі, 3 пункты. На 3 ён напісаў: вернемся пазней. Я адразу даў даручэнне генеральнаму дырэктару Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Не Гігіну,
Роману Станіславовичу Матульскаму набыць камп'ютары, ноутбукі, накіраваць супрацоўнікаў нацыянальнай бібліятэкі і па ўзгадненню з удавой славутага Быкава зафіксаваць усё тое, што з'яўляецца спадчынай беларускага народу. А там былі рукапісы, там ёсць рукапісы, там кнігі з аўтарскімі подпісамі, там выключнае літаратурнае багацце. І яны працавалі, і гэта зрабілі. І гэта ўсё зафіксавана. І гэта таксама вельмі важна, што гэта зафіксавана. Гэта ўжо як бы з'яўляецца даробкам, здабыткам, які належыць беларускаму народу. Пазней я вярнуўся да справы музея. І ў канцы канцоў Лукашенко пагадзіўся. Я паехаў на дачу Быкава. І памятаю гэтую паездку. Мы дамовіліся з Ірынай Міхайлаўнай, прыехалі ў Ждановічы. Я пад'ехаў, гляжу, з левага боку стаіць такі гмах, зялёная чарапіца, ну сапраўды, буйны, такі вялікі, пампезны нават будынак. І мне так падумалася, ну да, забагата, але з іншага боку народны пісьменнік, герой сацыялістычнай працы, лаўрэат прэмій яшчэ СССР, ну, магчыма, сапраўды збіраў грошай. Тым больш, што выданні Быкава выходзілі мільённымі накладамі. А мне кажуць, не, Пал Палыч, паглядзіце ўправа. І з правага боку домік, дача за дротам. Такім, ведаеце, дрот, калі абцягваюць садовыя участкі, калі дачы такія, вось і такім дротам абцягваюць, каб плот быў, і будыначак невялікі, сілікатнай цэглы. І гэта была дача Васіля Быкава, сціплага чалавека у жыцці. Мы вайшлі ў гэтую дачу, ішлі па пакоях. І Ірына Міхайлаўна мне паказвала ўсё тое, што знаходзілася там, што з'яўлялася спадчынай Быкава. Дарэчы, там быў і аўтамабіль, памятаеце гэтую «Волгу». Это асобная гісторыя, але не пра гэта. Падчас наведвання яна мне дала патрымаць у руках кнігу, якую падараваў Васілю Быкаву Уладзімір Караткевіч. Яшчэ выбітная, славутая постаць нашай культуры з уласнаручным допісам для Васіля Быкава. І ў гэты момант я падумаў, я дакрануўся да кнігі, якую трымаў у руках Караткевіч, Быкаў. І ў гэты момант ты разумееш, што, па-першае, добра быць міністрам культуры, бо не кожнаму можа быць такое шчасце, такі гонар трымаць такую кнігу. Але адчуванне ўнутранае, гэта ж якія людзі трымалі яе ў руках. Ірына Міхайлаўна мне сказала, ну добра, мы створым гэты музей. Яна перадала дачу менавіта для Дзяржаўнага літаратурнага музея Беларусі як філіал. І гэтая дача была пераўтворана менавіта ў філіал музей Васіля Быкава. І яна мне сказала, вы ведаеце, адну рэч вы, напэўна, не зможаце экспанаваць у будучым музеі. Я запытаўся яе, а якую? Яна паглядзела на мяне і сказала, бел-чырвона-белы сцяг, якім была прыкрыта труна Васіля. Я памаўчаў і адказаў ёй, так, вы маеце рацыю, што сёння гэты сцяг, на жаль, наўрад ці можа з'явіцца ў экспазіцыі музея. Але, як кажуць, рукапісы не гараць, так і экспанаты не гараць. Перадавайце гэты сцяг. І, напэўна, прыйдзе час, калі ён знойдзе сваё месца ў экспазіцыі музея. Вось такая цяжкая размова адбылася ў мяне тады. Дарэчы, тады умовай адкрыцця музея ад адміністрацыі Лукашенка была не выдаткоўваць бюджэтных сродкаў на музей. Я трошкі схітраваў, магу прызнацца. І дзяржаўныя сродкі былі выдаткаваны. Так, цяжка было знайсці спонсараў, хаця былі і такія, якія гатовы былі падтрымаць гэту ідэю, бо заўсёды гэта была рызыка. Рызыка таксама для шчырых людзей, якія гатовыя падтрымліваць культуру, але гэта наша рэчаіснасць. Так што музей паўстаў,
Ён, на жаль, не функцыянуе круглы год. І зразумела, што для Васіля Быкова павінен быць створаны зусім іншы музей. Але гэтае абяцанне перад сваім сябрам у першы вечар пасля прызначэння міністрам культуры я таксама выканаў. Апошні ўспамін пра спадчыну Быкова узгадваецца, калі я ўжо працаваў генеральным дырэктарам Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. Мы садзілі валошкі на дачы Быкова у дзень яго нараджэння. Усе купалаўцы разам садзілі валошкі. Ну, не ўсе, там было, конечно, некалькі артыстаў, дзеячы культуры, супрацоўнікі беларускіх музеяў. І пазней мы пілі гарбату на дачы Быкова. І ведаеце, як бы там ні было, сёння цяжка. Хтосьці, магчыма, дэматываваны, камусьці сёння асабліва складана, але я веру, што яшчэ неаднойчы мы збярэмся. Тыя, за каго сёння баліць душа. Тыя, хто сёння верыць у тое, што Беларусь жыве і будзе жыць. Тыя, каму неабыякавы лёс нашай культуры, спадчыны, літаратуры і для каго Быкаў з'яўляецца важнай постаццю беларускай культуры і гісторыі. Мы збярэмся і ў Ждановічах на дачы Быкава і ўзгадаем, якія гэта былі цяжкія часы. Але ўсё ж такі мы перамаглі. Пасадзім валошкі, любімыя кветкі Васіля Быкова. Адзін вусаты таварыш калісьці, які нам не таварыш, але калісьці расказваў, як захапляўся вядомымі вершамі Быкава. Вядома, Быкаў пісаў прозу, але, дарэчы, маляваў. Гэта таксама трэба ўзгадаць. Але гэта асобная гісторыя. Да яе яшчэ прыйдзе час. Так вось, Быкаў пісаў прозу, але я ўзгадваю урывак з верша яшчэ аднаго славутага беларуса, Богдановича, акурат пра любімыя кветкі Быкава, валошкі. Зіяе неба з-за акна, і думкі мкнуцца мімаволі туды, дзе расцвіла вясна, дзе блішча збожжа ў яснай далі, сінеюць міла васількі, халодным срэбрам зяюць хвалі між гор ліючайся ракі, цямнее край зубчатый бора. І чэ, забыўшыся рука, заміж персідскага ўзора. Цвяток радзімы Васілька. Загляне сонца і ў наша аконца. Жыве Беларусь!